Ось, даражэнькія сябры і сяброўкі, яшчэ вам пару такіх вясновых кадраў пакажу. Гэта крыніца каля Цінаўкі. Наколькі я ведаю, крыніца святой Ірыны. Тут ужо таксама можна заўважыць, як паціху наступае, паціху надыходзіць вясна. Тут таксама паціху знікае снег, ужо бачная зямля, трава, імхі. Ну, тут зараз тень вялікі, таму можа так быць і не відна, наколькі там яно ўнізе зялёнае. Але паціху ўсё ж такі вясна надыходзіць. Паціху ўжо праганяе зіму. Таму скора ўжо, думаю, будзе цёпла. Снегу ўжо не будзе такога. Я ўжо чакаю той момант, калі пачнем купацца. Калі ўжо будзе настолькі цёпла, што можна будзе ўжо купацца. Уже троху хочацца.